Что вот атмосфера уже такая, что вы можете Мы можем начинать. починать. Да? Так. Ну что, кто командует? Все. Это той самий, дзеля якого ми гость, дзеля якого ми перенесли на Чакалі. такі, Так, каго мы чакалі. Добра, давайте пачынаць. Вялікі дзякуй тым, хто прыйшоў сёння на нашу онлайн-сустрэчу і таксама тым, хто далучаецца да нас у прамой трансляцыі ў Ютубе. Сёння мы тут зараз... Мяне зовут Аліса Рыжыченко, я прадстаўніца спісу «Еўрапейскі выбар». Таксама за мной Анастасія Сверкова, якая таксама з'яўляецца чаліней нашага спісу, і лідар нашага спісу Валерый Мацкевіч. І сёння мы, дзякуючы Дыялог-бюро, змаглі арганізаваць інфармацыйны дзень, дзе мы распавядзем пра каардынацыйную раду, чаму важна прымаць удзел у галасаванні, якія спісы балатуюцца на гэтым галасаванні у 2026 годзе, іх кароткія тэзісы, іх праграм, і таксама распавядзем пра тое, як магчыма прагаласаваць і хто мае гэтую магчымасць. Спачатку, наверное, я перадам слову Валерыю Мацкевічу. Ён трошки распавядзе пра тое, што такое каардынацыйная рада, чаму неабходна галасаваць і прымаць удзел у выбарах. І больш шмат распавядзе, таму што ён дзеючы дэлегат каардынацыйнай рады, ён уключаны ва ўсе працэсы каардынацыйнай рады. І вось, так скажем, з першых вуснаў мы даведаемся, як працуе каардынацыйная рада і для чаго існуе гэты орган. Калі ласка, можете пачынаць. Дякую, Аліса. Па-першае, хочу сказаць, што вельмі рады ўсіх бачыць, беларусаў, гасцей, усіх, каму цікава тэма беларускай палітыкі, каму цікава кантэкст прадстаўнічага органа дэмакратычных сіл беларускага грамадства. Дзякую Вені за гасціннасць. Я заўжды тут неяк па-асабліваму лёгка дышу і з вялікім задавальненнем п'ю мясцовую ваду, не задумваючыся пра наступствы, як, напрыклад, у іншых краінах. Таму я перайду адразу да тэмы нашай сустрэчы. Спадзяюся, што ўсе, хто хацеў, ужо далучыўся. Ну, а калі хтосьці будзе далучацца, я думаю, што яны будуць падхватваць адразу кантэкст. Я тут хутчэй буду выступаць, напэўна, не як лідар спісу «Еўрапейскі выбар». Я буду браць больш шырокую рамку, дзе я буду больш нейтральны. Я сапраўды з'яўляюся прадстаўніком яшчэ першага складу каардынацыйнай рады, якая была створана пасля жніўня 2020 года з улікам тых падзеяў, пра якія вы ўсе добра ведаеце і, пэўна, былі часткаю гэтых падзеяў. Я прагулял, шчыра скажу, першае паседжанне каардынацыйнай рады. Так адбылося, што я ў гэты час быў у турме на Крэсціна, напэўна, вядомую вам, і пасля яшчэ Жодзінскай турме. Таму першае паседжанне сваё ў якасці дэлегата я па вымушанай прычыне прапусціў. Але пасля ўжо актыўна прымаў удзел. І я вельмі коротка падзялюся з вами такой трансфармацыяй каардынацыйнай рады, чым яна была і во што трансфармавалася. І ў мяне тут ёсць, я спадзяюся, што калегі мяне будуць, можа, спыняць, бо я магу ж распавядаць доўга. Вы мне падказваеце, што трэба наступны слайд уключаць. Вот. Да, что такое координационная рада? Я не буду подглядывать, буду распавядаць, а вы мне пасля кажыце, я потрапіў у тое, што там напісалось, і пайшоў, так сказаць, у гісторыю. Спадарства, ну, я, як дзеючы чалец координацыйнай рады, я буду імкнуцца дзяліцца з вами вельмі простай мовай.
Таму што часта пра палітыку і пра працэсы гавораць такімі вельмі складанымі катэгорыямі. Я паспрабую гэта ўсё ўпрасціць, каб у нас была такая больш як камерная, хатняя атмасфера, каб вы задавалі пытанні. Вось. Да, і прывітанне ўсім, хто нас глядзіць у жывым эфіры. Я так разумею, што гэта трансляцыя наўпроставая, так? І будуць таксама пытанні. Таму вітаю ўсіх беларусаў і ўсіх зацікаўленых у тэме беларускай палітыкі, Координацыйнай рады, і чакаем вашыя пытанні таксама. Координацыйная рада была створана пасля падзей 2020 года для таго, каб усе суб'екты палітычныя і таксама прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, якія могуць сабе дазволіць быць палітызаванымі, таму што ад пачатку Координацыйная рада гэта прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл і грамадзянскай супольнасці. Грамадзянскай супольнасці менавіта таму, што не ўсе суб'екты, якія ўваходзяць у Координацыйную раду, гэта наўпрост палітычныя суб'екты. Это не заўжды партыі, не заўжды інстытуцыі, гэта не заўжды палітычныя арганізацыі. Гэта таксама арганізацыі, якія працуюць і ўплываюць у грамадскім сектары, але тыя, які непасрэдна ўдзельнічаюць у палітычным працэсе. Напрыклад, праваабарончыя арганізацыі, такія як «Вясна», ці спецыялізаваныя журналісцкія саюзы, такія як Беларуская асацыяцыя журналістаў, яны не ўваходзяць у Координацыйную раду, таму што мы разумеем так, што па этыцы прафесійнай і праваабарончыя і журналісцкія структуры не толькі яны не могуць удзельнічаць у палітычных працэсах і мусяць заставацца нейтральнымі, што мы вельмі цэнім і паважаем. А ўсе астатнія структуры, у тым ліку прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, яны могуць сабе дазволіць быць ангажаваныя ў палітычныя ці каляпалітычныя працэсы. Вельмі хутка скажу пра тое, што Координацыйная рада ад працэса дэлегавання перайшла да працэса выбарчага. То бок на сённяшні дзень уже другую кадэнцыю фармуецца склад Координацыйнай рады з дэлегатаў, якіх мы абіраем. Мы з вами. Я, да рэчы, таксама, як і дэлегат, з'яўляюся грамадзянінам краіны і таксама валодаю гэтым выбарчым правам, як і ўсе, як вы і як чальцы спісаў. То бок гэта магчымасць такой наўпроставай дэмакратыі ўплываць на склад Координацыйнай рады. Координацыйная рада, яна не прывязана да геаграфіі беларусаў. Тут я маю на ўвазе, што балатавацца зразумела, што і галасаваць можа беларус, які знаходзіцца не ў залежнасці ад краіны прыбыцця часовага ці пастаяннага. Асноўнае гэта тое, што беларус мусіць мець беларускае грамадзянства. Але мы разумеем, што праз кантэкст, які мы ўсе маем, балатавацца ў Координацыйную раду, ну, скажем, чалавеку, які сёння жыве ў Беларусі, гэта гарантаваная нават не рызыка, а гарантаваны выклік на наступны дзень аказацца фактычна за кратамі, быць рэпрэсаваныя. Каб гэта не было адчувальным выклікам для выбарца, які знаходзіцца ў Беларусі, а я нагадаю, што папярэдні у нас зафіксавана колькасць дакладная выбарцаў, якая галасавала з Беларусі на папярэдніх выбараў, і гэта адчувальная колькасць. Зразумела, што наша адказнасць, і найперш гэта адказнасць, канешне, не выбарчых спісаў, а тых, хто арганізоўвае выбары, камісія і аўтары платформы. Адказнасць заключаецца ў тым, каб, галасуючы з Беларусі, спецслужбы не маглі верыфікаваць і знайсці чалавека. І, дзякуй Богу, зараз узровень секьюрнасці, узровень тэхналогій дазваляе рабіць такім чынам, каб немагчыма было высветліць, што чалавек прымаў удзел у выбарах. Для нас гэта вельмі каштоўна і важна, каб не губляць сувязь з радзімай.
Нягледзячы на тое, што, як правіла, кандыдаты гэта беларусы, якія пражываюць часова па-за Беларусю, вы, напэўна, ведаеце, чулі, сачылі за тым, што супраць усіх нас заведзены крымінальныя справы, там нададзены статус экстрэмістаў, экстрэмісцкай арганізацыі. Ну, мы, як паралельна з Алісай яшчэ чальцы кабінета, так мы яшчэ і тэрарысты паралельна, так нам статус экстрэмістаў — это нават такі... Не пужай людзей, калі ласка. Ну, мы жартуем ж на гэту тэму. Это ж з пункту гледжання менавіта рэжыма Лукашэнкі. Так. То бок, што гэта значыць? Гэта значыць, што рэжым бачыць... Вось мы разважаем пра навошта коордынацыйная рада, а рэжым на гэтыя пытанні ўжо сабе адказаў. Таму ён разумее, што любое аб'яднанне беларусаў, любое адзінства, памятаем выраз такі, да, раздзяляй і властвуй, это яшчэ такіх савецкіх спецслужб, да? То есть задача заўжды пасеяць нейкі хаос, пасеяць нейкую канфліктнасць для таго, каб людзі, якія аб'яднаны адной марай і мэтай, не працавалі у адным рэчышчы, не былі аб'яднаныя. І коордынацыйная рада — это вялізная пагроза для рэжыму. Чаму? Таму што на гэтай пляцоўкі левыя, правыя, больш радыкальныя, менш радыкальныя, зусім не радыкальныя маюць магчымасць не проста аб'ядноўвацца, дыскутаваць, але прыходзіць да агульных рашэнняў, фіксаваць гэтыя рашэнні, і да гэтых рашэнняў прыслухаюцца партнёры. Я крыху пазней скажу, хто, але гэта ўплывае ў тым ліку на пазіцыю еўразвяза, не толькі і асобных краінаў еўразвяза, што ў дачыненні да, в прынцыпе, сённяшніх, тых, хто сёння ў Менску знаходзіцца. Таму, рэзюмуючы, навошта коордынацыйная рада? Давайте пералічым некалькі такіх самых важных адказаў на гэта пытанне. Трывіальна, але важна адзначыць, што гэта еднасць дэмакратычных сілаў. То бок гэта фактычна здольнасць выпрацоўваць супольныя рашэнні, якія пасля ўплываюць на павестку, у тым ліку павестку еўрапейскага палітыкума. Гэта магчымасць адсеиваць нейкія правакацыі альбо, ну скажем так, у тым ліку не звяртаць увагі или, скажем, нейтралізацыя негатыўнага ўплыву дэструктыўных элементаў, якія могуць імкнуцца быць пачутымі, але не маюць за сабой капасіці, скажем так, не транслююць волю ці меркавання большасці прадэмакратычнага грамадства, а імкнуцца проста таксама ўнесці нейкі канфлікт і такім чынам, не патрапляючы праз выбары ў коордынацыйную раду, яны самі сябе маргіналізуюць. То есть фактично это расстановка акцентов. Кто есть кто. Это такая каліброўка, калі хочаце, каліброўка поля. Таму што калі б не было коордынацыйнай рады, все бы адзін аднаго слухалі, у залежнасці ад таго, хто грамчэй кажа, было б складана адкалібраваць, якая моц за кім стаіць. Таксама важна, напэўна, адзначыць тут, што коордынацыйная рада — гэта магчымасць для беларусаў уплываць на павестку палітычную і дэмсіл, і што да павесткі адносна Беларусі партнёраў нашых, то есть фактычна наўпрост уплываць, не быць па-за працэсам і быць пачутымі. Ну то бок, калі мы ўсе абіраем нашых прадстаўнікоў, прадстаўнікі адчуваюць сузалежнасць ад грамадзян і вельмі складана ігнараваць меркаванне выбарцаў, потому что просто гэтыя выбарцы могуць у любы момант вотум недавера выдвинуць, фактычна публічна выступіць праз СМІ незалежныя, ну альбо кожны дэпутат, кожны прадстаўнік, ён жа хоча быць пераабраным. Таму калі ён штосьці нагаварыў у сваёй праграме і нічого не зрабіў, ці зрабіў, но зусім іншае, у яго шансаў быць пераабраным, ну, прыблізна да нуля. Напэўна, каб даць шансам іншым слайдам быць пачутым, я зраблю вось так. Да. Што КР робіць на практыцы? Я з прыкладаў, напэўна, тут
пачну. Калі мы кажам про тое, што Каардынацыйная рада гэта прадстаўнічы орган і ён прадстаўляе беларускія інтарэсы, гэта гучыць збольшага як такая абстракцыя. Ну, то есть, што прадстаўляе, дзе прадстаўляе, якія інтарэсы. Я прыведу такі прыклад, напэўна, што вельмі часта ёсць нейкая праблема у нейкай краіне беларусаў, так? Ну, там пытанне, напрыклад, легалізацыі, пытанне там віз, пытанне сацыяльнай падтрымкі, сацыяльнай абароны, любыя пытанні, якія могуць у нас узнікаць. І калі я вось запытваў калег, скажы, калі ласка, вось у цябе ёсць грамадская арганізацыя, ты і так шмат робіш добрых рэчаў. Навошта табе Каардынацыйная рада, чаму ты туды ідзеш? Што табе? Гэта для статуса, для рэзюмэ, чаму? І вось адказ такі сумарны, прыблізна, мне казалі: Валер, ты разумееш, што, напрыклад, я для таго, каб вырашыць нейкае звычайнае пытанне, адпраўляў там сотні лістоў, я хадзіў, грукаўся ў нейкія дзверы мясцовай адміністрацыі, там дзесьці мяне пускалі, дзесьці не пускалі, дзесьці слухалі, дзесьці не. Але калі я прыхожу як дэлегат Каардынацыйнай рады, гэта пэўны палітычны статус, таму што ведаю, што Каардынацыйная рада – гэта прызнаная інстытуцыя. Я нават часам паказваю адпаведныя рэзалюцыі Еўрапейскага парламента ці там акта дэмакратыі ЗША і гэтак далей. Вось. І стаўленне становіцца адпаведным, то есть яно іншае. То бок мяне фактычна ўжо разглядаюць як там палітыка, які прадстаўляе сваіх выбарцаў, які з'яўляецца чальцом інстытуцыі, не проста нейкай партыі ці арганізацыі, а менавіта інстытуцыі. І фактычна мой пазоў нейкі, мой нейкі дакумент ці маё прашэнне разглядаецца, ну, там, ставіцца да яго больш, ну, скажем так, не як да запыта грамадзяніна са статусам там ВНЖ ці там ПМЖ, а ўжо як да прадстаўніка протапарламента, можна так сказаць. Так, вось. Значыць, тут, в прынцыпе, пералічана, дзякую калегам, якія пастараліся і ўсё гэта прапісалі па пункцікам. Гэта тое, якраз чым, на што фокусуецца Координаційна рада ў міграцыі. Я скажу шчыра, я для сябе бачу адным з прыярытэтаў, безумоўна, каб Координаційна рада, ўсе сервісы, усе прыярытэты, якія мы маем, яны таксама маглі распаўсюджвацца на беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі. Гэта вельмі складана, але сучасныя тэхналогіі, вось штучны інтэлект, IT, вот все эти прекрасныя рэчы, яны дазваляюць усё ж такі нам камунікаваць беларусам так не ў залежнасці ад геаграфіі. І пры гэтым абараняючы людзей ад таго, каб іх раздыянонілі. Да? Вось. Шмат высілкаў на гэта, і грошаў часам патрэбна, але яно таго каштуе. Але вось я на апошняй сустрэчы, яка у нас была ў Страсбуры, калі у нас была магчымасць яшчэ паглядзець пэўныя дадзеныя Еўрастата, я разумеў, які маштаб у нас ёсць выклікаў і скажем, аўдыторыі нас, беларусаў, колькі па-за межамі зараз. Бо вельмі шмат жа было спекуляцый, да, колькі з'ехала беларусаў. 300 тысяч, там, 250, 500, там, мільёны, там, і гэтак далей. І мы маем жа да пэўных дадзеных доступы. Вось. І калі я ўбачыў тое, што вось за гэтыя апошнія 5 гадоў сумарна, калі ўзяць все краіны Еўразвязу, выдадзена амаль мільён, то есть 950 першасных вось гэтых, да, відаў на жыхарства. 950 тысяч. А? 950 тысяч. Я колькі сказаў? 950. 950 тысяч. 900, да, натуральна. 950 тысяч відаў на жыхарства. Ну, то бок, нават калі украінцы пачулі гэтыя лічбы, яны былі ўражненыя, таму што яны, ну, пры іх маштабе там і пры іх аказіі, так, вайна і гэтак далей. Ось, і мы, калі абмяркоўвалі з дэлегацыяй украінскай у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы,
то нават наши калегі былі ўражаны, кажуць, слухайце, мы ведалі, што пасля 2020 года у вас вось была такая вымушаная міграцыя, но мы не ведалі, што настолькі у такіх аб'ёмах, тому што для Беларусі гэта фактычна больш за 10%. Ну, а калі мы кажам там пра дарослых, то это амаль там 15% ад, в прынцыпе, беларусаў па ўсяму свеце, так, ад пражываючых. Вось. І, ну, калі мы бярэм яшчэ дыяспору больш сталую, якая до 2020 года, так, таму што было некалькі хваляў, нават тых, якія звязаныя былі з рэпрэсіямі. Першая хваля была ў 97 годзе, я памятаю, в асноўным гэта была Чэхія, не толькі там пасля 2001, 2006 года, я добра памятаю, так, таксама ад'езд быў пасля выбараў, пасля плошчы, і 2010 год таксама быў сур'ёзны. То бок, в прынцыпе, па сутнасці, мы можам смела казаць, што там пад 1,5 мільёны. І гэта вельмі вялізная аўдыторыя нас тут. Это людзі, якія, ну, толькі ў Варшаве, я зараз часова жыву ў Варшаве, і я ведаю, што ў Варшаве толькі больш за 80 тысяч беларусаў. Уявіце сабе, якія гэта лічбы. Гэта ўжо ты прыязджаеш у некаторы квартал, і ты просто бачыш там беларускія крамы, беларускія кавярні, там ты можаш, в прынцыпе, польскую мову не вучыць, тому што у цябе можа быць просто кам'юніці з беларусаў. А калі яны яшчэ аб'ядноўваюцца з украінскімі, то гэта, в прынцыпе, нейкія кварталы, ведаеце, дзе ты прыязджаеш і там заходзіш в краму, а там беларускія сыркі в шакаладзе, там беларускія марожанае каштан, лідскі квас, вось, і, в прынцыпе, і беларуская музыка ў кавярні. Вось. Я гэта кажу пра тое, што аўдыторыя вельмі вялікая. У нас ёсць выклікі, якія звязаны з пералічаным на экране, так, заўжды. То бок, я ведаю, што шмат вельмі беларусаў прынцыпова застаюцца грамадзянамі Беларусі, колькі б яны не пражывалі на тэрыторыі іншых краінаў. Не адмаўляюцца ад грамадзянства. Праз гэта ёсць пэўныя таксама выклікі, так. Я разумею, што у розных краінах ёсць вялікія складанасці, мы ўсе гэта ведаем. Праз тое, што ў нас пратэрмінаваныя беларускія паспарта, якія мы не можам замяніць. У нас ёсць пэўны выклік для таго, каб, скажам, павышаць статус і дамагацца прызнання новага нацыянальнага беларускага пашпарту. Так, у нас ёсць вялікія выклікі з, ну, или, скажем, жадання пашыраць адукацыйныя магчымасці для беларускіх студэнтаў. Гэта таксама і беларускія школы у найвялікшай канцэнтрацыі беларусаў. Там, звычайна, гэта Польша, Літва, але не толькі. І вось гэта ўсё тыя справы і тыя выклікі, з якімі сістэмна працуе і абавязана працаваць Коордынацыйная рада. Як я ўжо сказаў, арганізацыі на месцах робяць вялізную такую працу, так, і здымаю капелюш перад кожным, хто працуе на такім узроўні няўрадавых арганізацый, ініцыятыў. Пры гэтым Коордынацыйная рада мае унікальную ролю і унікальную місію – гэта вырашаць пытанні на палітычным узроўні. Хто нас прызнае? Цікавая назва, хто нас прызнае. Значыць, гэта сапраўды важны момант пра гэта прагаварыць, таму што ад гэтага і залежыць, як рэагуюць на месцах, у тым ліку чыноўнікі, там, прадстаўнікі ўладаў і гэтак далей. І у Злучаных Штатах у апошніх версіях акту дэмакратыі праз Кангрэс мы былі прызнаныя, так. Там розныя фармулёўкі ў розных краінах, але сутнасць фактычна адна. Мы прызнаемся як такі протапарламент, як прадстаўнічы орган беларусаў, грамадства беларускага дэмакратычнага, з сасноскамі на тое, што фактычнасць большасць беларускага грамадства і з'яўляецца тымі, якія прагнуць пераменаў і якія маюць дэмакратычныя каштоўнасці. То есть фактычна мы не з'яўляемся прадстаўнікамі нейкай там меншасці, і гэта, дарэчы, прынцыповая
адрознення успрыняцця нас і наших інстытутаў, усіх інстытутаў, трох інстытутаў, гэта і офіс Святланы Ціхановскай, і кабінет як выканаўчы орган, і каардынацыйную раду як прадстаўнічы орган, нас кваліфікуюць як прадстаўнікоў большасці. У адрозненне ад, тоже можно про это говорить, да? В адрозненне ад хорошых русских, напрыклад. І ад... Чаму я про гэта кажу? Таму што ёсць дэмакратычныя дэлегацыі, ну, скажем, структур дэмакратычных Расіі, і у іх няма такіх магчымасцяў, як у нас, як у беларусаў. То бок іх запрашаюць, напрыклад, таксама ёсць там платформа у Асамблеі Рады Еўропы, напрыклад, але ў іх няма такіх статусаў, як у беларусаў. Чаму? Таму што мы, інстытуцыялізаваны, у нас ёсць каардынацыйная рада, якая абіраецца беларусамі, і у нас ёсць легітымнасць, якая ідзе з перамогі 2020 года, так, і у нас ёсць наўпроставыя выбары ў орган, які прадстаўляе большасць. Ні ў якіх іншых дэлегацыяў, там, умоўна кажучы, там, чеченскай дэлегацыі, некай іншых, там, таксама, так, якія прадстаўляюць свае народы, у іх такіх статусаў няма. То бок мы дасягнулі такога ўзроўня легітымацыі, легальнасці і сістэмнасці, якіх не дасягнулі вось тыя іншыя прыклады, якія я прыводзіў. Я, напэўна, пра функцыянал скажу там на наступ, да, дзе прадстаўляю беларусаў. Вот тут. Значыць, гэта пералік, але тут не поўны пералік. Это тыя пляцоўкі, дзе мы замянілі прадстаўнікоў рэжыма. Гэта вельмі важна адзначыць. Это не просто, ведаеце, как это, утешительный приз. Это не просто нейкая гісторыя, дзе нас запросілі, каб мы распавялі, як там мы змагаемся за дэмакратыю, вось, і мы нястомныя і працягваем наш шлях. Не, гэта вельмі канкрэтныя пляцоўкі, якія дазваляюць нам уплываць на кантэкст палітычны, дамагацца пэўных рашэнняў, якія пасля ўплываюць на нашыя статусы за мяжой і на палітыку і развяза, што да рэжыма ў тым ліку. Ну вось, напрыклад, я тут вось парламенцкая асамблея Рады Еўропы тут згадана, я з'яўляюся чальцом дэлегацыі беларускай у асамблеі Рады Еўропы. Я магу так на канкрэтных прыкладах вам распавесці, што гэта і як. То бок раней статус, асаблівы статус назіральнікаў з правам удзелу у палітычных, у камітэтах, так, быў у дэлегацыі з Менску. Яны былі выключаны, і з пэўнага моманту мы дамагліся, што дэлегацыя дэмакратычных сіл, якая фармуецца каардынацыйнай радай, яна фармуе дэлегацыю, і мы прымаем там паўнавартасны ўдзел. Гэты ўдзел нам дазваляе не проста там перыядычна выступаць і, скажем, дзяліцца нашай праблематыкай ці дакладаць нашу палітычную пазіцыю. Гэты ўдзел дазваляе непасрэдна уносіць праўкі ў рэзалюцыі. Ну, напрыклад, калі ідзе кантэкст абмеркавання ваеннай агрэсіі Расіі да Ўкраіны. Мы уносім там беларускі кантэкст. Калі там ідзе гаворка пра прымусовую дэпартацыю украінскіх дзяцей у Расію праз Беларусь у Беларусь, мы таксама там уносім праўкі і ўключаем беларускі кантэкст. Калі ідзе гаворка пра адказнасць супраць чалавечнасці, калі там ідзе адказнасць па агулам ваеннай агрэсіі, у нас была магчымасць уносіць беларускі кантэкст туды, то есть фіксаваць. І што я хочу адзначыць? Тое, што часам, каб нацыянальнаму парламенту якой-небудзь краіны Еўразвязу
распачынаць нейкія, уносіць ці праўкі, ці нават распачынаць распрацоўку законапраекта, у іх часам для фармавання палітычнай волі мусіць быць нейкая аснова, нейкая нагода. І гэтай нагодай вельмі часта з'яўляюцца рэзалюцыі парламенцкай асамблеі. Таму што Рада Еўропы, іх задача, ну, скажам, Рада Еўропы – гэта такі каштоўнасны компас. То есть, калі гэта такі каштоўнасны компас, дзе фактычна дасягаецца нейкі такі супольны позірк еўразвязу на нейкую праблему. І фактычна для таго, каб там прадстаўніку большасці нейкага парламента, у Аўстрыі, неважна, у нейкай іншай краіны, ён кажа: слухайце, ёсць такая праблема, давайте вось там створым працоўную групу ці там на такім-то камітэце падымем пытанне і зробім для беларусаў то-то і то-то. І хтосьці кажа: а слухай, чаму ты лічыш, што гэта праблема? Чаму мы наогул мусім на гэта траціць наш час? Чаму мы мусім траціць на гэта фокус? Ён проста бярэ рэзалюцыю Рады Еўропы, я вельмі простымі словамі кажу, і кажа: слухайце, ну вось глядзіце, вось статыстыка, вось кантэкст, вось рашэнне. Вось база, з якой мы можам працаваць, на што мы можам абапірацца. Ну, апошняе. Апошняе, да? Асілім. Асілім, і я перадам слова, перадам эстафету. Значыць, якая галоўная мэта на сёння? Пайду не по тексту. Я лічу, што асноўная мэта Коордынацыйнай рады зараз гэта развіваць наш уплыў, інтэграцыі нас як органа в як мага большую колькасць такіх лаяльна настроеных на нас інстытутаў для таго, каб мы мелі магчымасць даносіць беларускую павестку да еўрапейскага палітыкума на працоўным узроўні. То есть мы ж все разумеем, што калі мы кажам вельмі шмат на ўсіх пляцоўках пра Беларусь, пра беларусаў, пра нашыя праблемы, нашыя магчымасці, мы думаем, што еўрапейскія палітыкі зранку прачынаюцца з думкамі пра Беларусь, заварваюць кофе і думаюць, як там беларускія палітвязні, што мы можам зрабіць для Беларусі, каб спыніць рэпрэсіі, там і гэтак далей. Ну, мы ўсе як бы дарослыя людзі разумеем, што гэта не так. Асабліва кантэкст вайны ва ўкраіне, тое, што адбываецца на Бліжнім Усходзе. Да, на ўсходзе, тое, што адбываецца там Кітай, Тайвань і гэтак далей, Іран, вось гэта ўсё прымушае, скажем, на такі расфокус, да, ці на змену фокуса, ці на тое, што сітуацыя ў Беларусі і пакуты беларускіх палітвязняў, яны не заўжды адчуваюцца ўжо так востра. На фоне там іранскіх пратэстаў, дзяцей у Газе і гэтак далей. А наша задача, разумеючы, што як бы адбываецца ў свеце, наша задача, каб гэты фокус не губляўся і каб беларускае пытанне не заставалася факультатыўным. І, канешне, тут у нас ёсць інструменты, гэта незалежныя медыа. Безумоўна, дзякуй Богу, у нас працуюць праваабарончыя арганізацыі, але гэта таксама, ну, скажам, частковы ўплыў. Доступ да еўрапейскіх палітычных структураў, партый, павесткі палітычнай еўразвязу, еўрапарламента, ён ляжыць на ўзроўні палітычным. І вось задача Коордынацыйнай рады трымаць нашу беларускую аджэнду на найвышэйшым узроўні, каб беларускія пытанні не заставаліся факультатыўнымі, а былі ў топе. Вось гэта, я думаю, што асноўная місія беларускага протапарламента на сёння. Я тут паставлю коску. Я спадзяюся, што там ёсць пытанні, якія мы пасля. Я перадаю гэты как-то эстафету маім калегам. Дзякую. Ну вось зараз пытанне, калі прагаласавалі толькі 6 000, ці сур'ёзна ли гэта? Ну, канешне, гэта сур'ёзна.
Таму што мы не можам казаць, што нейкі голас для нас не сур'ёзны. На 6 тысяч гэта больш, чым 0. На 6 тысяч гэта больш людзей, якія пажадалі, каб іх думка, іх разуменне было пачута, было прадстаўлена. Як Валер ужо не раз сказаў, гэта прадстаўнічы орган, які існуе, чый голас існуе на многіх міжнародных пляцоўках. І калі мы вырашаем, што мы хацім, каб наш голас гучаў не толькі недзе на кухні, а быў прадстаўлены, і менавіта мой голас, вось моя думка, як я лічу. Напрыклад, я хачу, каб змены адбываліся такім чынам, ці каб змены адбываліся іншым чынам. І тады я абіраю для сябе прадстаўніка. І каардынацыйная рада, яна складаецца з розных прадстаўнікоў. Вось мы ўжо кажам, што зараз гэта 9 спісаў. 9 спісаў гэта 9 розных позіркаў, гэта 9 розных мэт у нас адна, але шлях да гэтай мэты розны. І 6 тысяч людзей захацелі, каб менавіта гэтым чынам было прадстаўлена іх бачанне. І, канешне, калі гэта будзе не 6 тысяч, а 6 мільёнаў, гэта будзе для нас адзнака таго, для нас усіх беларусаў, беларусак, адзнака таго, што мы ўсе, кожны з нас хацім, каб наш голас быў пачуты. Гэта азначае, што мы ўсе, кожны з нас хацім, каб менавіта маё мнение было пачута. І я давяраю вось гэтаму органу, які адзіны раз, мажліва, на 30 гадоў, вось гэта мажлівасць абраць. Гэта ж так добра паўдзельнічаць у нейкім мерапрыемстве, дзе я магу абіраць, а не за мяне нехта там абраў. Таму так, гэта сур'ёзна. 6 тысяч, гэта вельмі сур'ёзна, гэта 6 тысяч чалавек. І навошта галасаваць? Тут ужо Валеры столькі разоў казаў, як гэта добра, каардынацыйная рада. Таму што калі я не прагаласую, то нехта іншы будзе вырашаць за мяне. Калі я не аддам свой голас, то ён не будзе пачуты. Калі каардынацыйная рада застаецца нейкім органам, за які не прагаласуюць, тады яе вага таксама і на міжнародных пляцоўках знізіцца. Калі мы сапраўды хочам быць чутнымі, гэта наша адказнасць. Адказнасць кожнага з нас прагаласаваць, каб мець мажлівасць перадаць далей сваю думку. Таму мы выбіраем, хто будзе нас прадстаўляць. Так, я далей продовжу. Тут мне вельмі падабалася, як казала Настя, пра тое, што у нас аднолькавая мэта ва ўсіх. І галоўная мэта – гэта дэмакратычная Беларусь, але ў кожнага спіса ёсць свой погляд на той шлях, як мы дасягнем гэтай мэты. Але перад тым, як я перайду да спісаў, ёсць пытанне, на што паўплывае каардынацыйная рада і каму яна справаздачная. І вось тут таксама вельмі важна пазначыць, што каардынацыйная рада – гэта унікальны орган, які абірае беларусы. І тады, калі ты абіраеш свайго прадстаўніка ў каардынацыйнай радзе, менавіта гэтыя прадстаўнікі справаздачныя перад табой, перад беларусамі. То бок, калі беларус абірае нейкі спіс, і ён не выконвае свае абяцанні, не выконвае свой план, у беларуса ёсць магчымасць прагаласаваць у наступнае скліканне і не абраць гэты спіс, а абраць іншы спіс. На каго таксама паўплываць каардынацыйная рада? Ну вось я правяду просты прыклад, які быў датычны да мяне. Я з'яўляюсь прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета па эканоміцы і фінансам. І перад тым, як прыйсці на гэтую пасаду, я праходзіла слуханні ў каардынацыйнай радзе. Я адказвала на пытанні, я распавядала, якія ў мяне планы на маю працу ў аб'яднаным пераходным кабінеце. І толькі пасля таго, як каардынацыйная рада дала рэкамендацыі на маё
вызначэння на гэтую пасаду. Толькі пасля гэтага я смагла заняць гэтую пасаду. То бок Каардынацыйная рада таксама паўплывае не толькі на павестку ў еўразвязе, на палітыкаў еўрапейскіх краін і на мясцовыя ўлады, але таксама і на ўлады дэмакратычнай Беларусі, то бок на аб'яднаны пераходны кабінет. Ёсць таксама распрацаваны механізм, калі мы працуем праз 3 структуры. Гэта офіс Светланы Ціхановскай, гэта аб'яднаны пераходны кабінет і Каардынацыйная рада праз стварэнне розных працоўных груп, рабочых груп, у якіх вырашаюцца розныя пытанні. Напрыклад, я ужо некалькі месяцаў таму стварыла рабочую групу по стварэнню сістэмы самафінансавання. Ёсць таксама рабочая група, якая працуе над распрацоўкай эканамічных рэформ для будучай Беларусі, у якую таксама ўваходзяць дзеючыя дэлегаты Каардынацыйнай рады. І я спадзяюся, што мы будзем працаваць далей, калі я таксама ўвайду ў Каардынацыйную раду. Наколькі выбары сумленныя і бяспечныя? Прыклад апошніх выбараў у 2024 годзе паказаў, што тэхналагічныя магчымасці даюць нам магчымасць зрабіць выбары бяспечнымі. Платформа, на якой праходзіць онлайн-галасаванне, гэта ўсё ў фармаце онлайн. Яна ствараецца Паўлам Ліберам, які ствараў платформу «Голас», якая падлічвала ў 2020 годзе галасы, якія такім быў незалежным экзіт-полам гэтая платформа. І зараз ён працуе дзеля дэмакратычнай Беларусі, і вось ён ствараў платформу ў 2024 годзе, і таксама ён займаўся распрацоўкай платформы, на якой будзе праходзіць гэтае галасаванне таксама ў гэтым годзе. Але зараз, як казаў Павел Лібер, мы адносімся да гэтых выбараў больш важна, і для нас бяспека вельмі важная, і таму зараз мне, на жаль, няма нічога вам паказаць, як будзе называцца платформа, таму што выбары пачынаюцца толькі сегодня ад 21 гадзіны, і толькі з пачатку выбараў спасылка на платформу будзе апублікавана на платформе «Тры сланы», якую таксама распрацаваў Павел Лібер, я далей пакажу гэтую платформу, і ў канале Каардынацыйнай рады. Таму што ўжо на платформе «Тры сланы», я, мабыць, перайду да яе, вот трошки. Гэта платформа, якая аб'яднае розныя палітычныя ініцыятывы. Там вы можете знайсці інфармацыю пра кожны спіс, які балатуецца, пра дзейнасць Каардынацыйнай рады дзеючага склікання, пра розныя ініцыятывы і мерапрыемства на гэтай платформе. Але калі пачалі спісы дабаўляць сваю інфармацыю, дадаваць інфармацыю пра сваю праграму, пра чальцоў спісу на гэтую платформу, на яе адбылося некалькі атак на прошлым тыдні, і таму інфармацыя пра тое, дзе будуць праходзіць выбары і само галасаванне, будзе апублікавана толькі калі пачнуцца самі выбары. Але я распавяду спачатку пра тыя спісы. Зараз ёсць 9 спісаў, як я ўжо казала, выбары пачынаюцца сёння і прадляцца да 17 траўня, то бок яны будуць дліцца тыдзень. Уначы можна прагаласаваць, і днём, калі вы захочаце. Зараз балатуецца 9 спісаў, і я пайду па парадку і караценька, тэзісна распавяду пра іх праграму. Больш падрабязна вы можете азнаёміцца на сайце «Трох слоноў», ці праграма на ўваходзе ляжаць раздрукаваныя ўсе праграмы ўсіх спісаў. Вы можете азнаёміцца больш падрабязна. Першы спіс – гэта спіс «Ваш голас». Галоўная іх мэта, каб Каардынацыйная рада і астатнія дэмакратычныя структуры адмовіліся ад грантаў еўрапейскіх. Я тут, ведаеце, што я так подумал, что идет трансляция, так. А мы тут прадстаўнікі спіса прэзентуем праграму іншых спісаў.
адразу папярэджваем імкнемся рабіць гэта максімальна нейтральна. Ну, гэта ты так імкнешся, а я не. І- Можна і- я буду прасоўваць і- еўрапейскі выбар? Да, і там, я так разумею, што раздрукавалі праграмы, з якімі можна азнаёміцца, так? Так. Узяць, пачытаць менавіта тыя рэдакцыі праграм, якія былі прадстаўлены самімі спісамі, так? Так. Ці на trисланы.com. Так, але я продовжу. Ваш голас. Першае, што яны прапануюць, гэта адмова ад грантаў усіх дэмакратычных структур. Калі гэта не зробіць ніхто, але тут я дадам трошкі кантэксту, што дэлегаты Коордынацыйнай рады не атрымліваюць ніякіх заробкаў, нічога такога у рамках Коордынацыйнай рады. Другое, што і калі гэта не адбудзецца, яны праз 99 дзён абяцаюць распусціць Коордынацыйную Не раду. адбудзецца чаго? Не адбудзецца чаго? Не адбудзецца, калі мы не адмовімся ад грантаў, якімі мы не карыстаемся. Вось. То яны распусцяць Коордынацыйную раду. Ну вось у іх такі кардынальны падыход да выбараў. Але яны таксама прапануюць стварэнне беларускамоўных класаў у Польшы на базе нармалёвых школ. Таксама прапануюць стварыць нейкія інфармацыйныя цэнтры для студэнтаў, якія паступаюць у еўрапейскі звяз, прапануюць лабіяваць інтарэсы беларускага бізнесу. Але тут я не буду імкнуцца і ставіцца да іх. Я на апошніх дэбатаў, калі яны сказалі пра самафінансаванне, сказаў, што класна, і я іх называў інвеставаць, не інвеставаць, неправільнае слово, ахвяраваць, таксама данаціць. Данаціць, удзельнічаць, далучацца да вось твайго праекта. В прынцыпе, да, класна, калі спісы чытаюць адзін аднаго яшчэ праграму. У прынцыпе, фактычна той праект, які з адукацыйнай платформай, дзе ўжо там каля 150, так? Больш за 150 навучэнак, вучаніц, студэнтак, так, то я ім прапанаваў, каб яны далучаліся і сваімі ахвяраваннямі, і тады ў нас будзе яшчэ больш студэнтак, я думаю, это будзе канструктыўна, каб яны знайшлі прымяненне вось гэтай ідэі. Добра, пойдзем далей. Хопіць баяцца, хваціць баяцца. Тут я брала ўсё з 3 слоноў, як яны публікавалі інфармацыю пра свае спісы. Хопіць баяцца, у іх галоўны тэзіс выстаіць. То бок яны глядзяць зараз на сітуацыю як на немагчымасць паўплываць на жыццё беларусаў унутры краіны. Таму для іх галоўнае гэта выстаіць, заняць месцы тых дэлегацый, дзе прысутнічалі дэлегацыі рэжыму Лукашэнкі, і займаць гэтыя месцы і быць, пакуль нешта не зменіцца ўнутры краіны ў Беларусі. Законы правапарадак – гэта спіс, які таксама прапануе ўсё, што датычыцца бяспекі, праверак, людзей, і ажыццяўляць, даць другое дыханне плану перамога. Далей ідзе спіс аб'яднанай грамадзянскай платформы. Гэта спіс фактычна партыйны спіс. То бок партыя, аб'яднаная грамадская партыя склала свой спіс і ідзе на выбары ў Коордынацыйную раду. Мы вельмі радыя таму факту, што хоць адна партыя пагадзілася пайсці ў Коордынацыйную раду, таму што мы заклікалі партыйных удзельнікаў прымаць удзел у выбарах, але пакуль што толькі адна партыя гэта пагадзілася зрабіць. Цэлая партыя ўжо. Так, гэта добра. Іх тэзісы наступныя. Гэта дэмантаж рэжыму Лукашэнкі, гэта падтрымка беларусаў, гэта справядлівасць і, прабачце, нешта яшчэ, я запамятала. Але агулам гэта вельмі добрыя лозунгі на будучыню Беларусі. І таксама распрацоўка рэформ для будучай Беларусі.
Моладзевы наступ, але вернее зараз гэта просто наступ, ён быў моладзевым наступам у трэцім скліканні. Вось гэта вельмі яркая такая, вельмі яркі лагатып. Гэта аб'яднанне людзей, якія прапануюць свой падыход да санкцыйнай палітыкі, яны прапануюць дыялог з рэжымам, дыялог у фармаце, што людзей павінны адпускаць, санкцыі павінны здымацца, каб не набліжаць Беларусь больш да Расіі. Вось. І пакуль што, ну, гэта, наверное, такое галоўнае. Ну і таксама, так як яны былі раней моладзевым наступам, іх галоўная мэта была працаваць з моладдзю, са студэнтамі. Яны гэта робяць і да сих пор. І у іх праграме таксама ёсць гэта падтрымка студэнтаў, і інфармацыйная падтрымка, і падтрымка на палітычным узроўні, дасягнення больш колькасці студэнцкіх віз, больш магчымасці для розных навучальных грантаў для беларускіх студэнтаў і гэтак далей. Беларусы дзеяння, спіс номер 8, гэта спіс былых палітзняволеных, але насамрэч не ўсе ў іх спісе з'яўляюцца былымі палітзняволенымі. Але можа так нельга гаварыць, таму што палітзняволеныя часта гавараць, што яны ніякія не былыя, яны палітзняволенымі застаюцца ўжо да канцы сваіх дзён. Вось, то бок гэта аб'яднанне палітзняволеных, яны прапануюць таксама вызваленне людзей з беларускіх турм, спыненне рэпрэсій і дэмакратычныя змены ў Беларусі. Кааліцыя «Латушкі і руха за свабоду», гэта тут можна тэзісна пабачыць на іх лагатыпе, што яны прапануюць. Перш за ўсё, гэта адказнасць. Спадар Латушка дамогся да таго, каб была заведзена крымінальная справа супраць Лукашэнкі у міжнародным крымінальным судзе. Рух за свабоду стварае вельмі цікавы, добры такі праект. Гэта, падкажы, калі ласка. Кадравы резерв. Кадравы резерв. Вось. Кадравы резерв, то бок яны фармуюць резерв кадраў для будучай Беларусі. Гэта чыноўнікі, гэта мясцовыя ўлады. Не толькі вось і для прадстаўніцтва. Таксама вось на мой прыклад, чаму я гавару, што вельмі добрая ініцыятыва у прадстаўніцы па эканоміцы. Таксама ёсць чалавек, які прайшоў гэтую праграму, і я ўзяла яго ў працу, таму што гэта падрыхтаваны чалавек, які можа працаваць вось у нашай структуры. Спіс воля, гэта спіс добраахвотнікаў. Вось ёсць Міхась, які таксама з імі трошкі працуе, з некаторымі прадстаўнікамі гэтага спіса. Іх галоўная мэта – гэта стварыць вызваленчую армію на тэрыторыі іншай краіны. Гэта Польша ці Украіна. І вызваляць Беларусь з дапамогай вызваленчай арміі. Ну і, канешне же, спіс «Еўрапейскі выбар». Я тут не буду лукавіць, і я скажу, што гэта самы лепшы спіс. Мы знаходзімся ў Еўрапейскім звязе. «Еўрапейскі выбар» – гэта спіс людзей, прафесіяналаў, экспертаў, якія ўжо сёння працуюць дзеля беларусаў, якія ствараюць ініцыятывы, ствараюць розныя праекты, якія паўплываюць і дапамагаюць беларусаў і паўплываюць на іх жыццё, робяць іх жыццё прасцей, лепей. І таксама не толькі беларусаў, якія знаходзяцца па-за межамі, але і таксама беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры краіны. І тут вось тот прыклад, калі гаварыў Валер пра мой праект, я стварыла за свае ўласныя грошы бясплатную школу, онлайн-школу для беларусак «Арія AI School», дзе беларускія жанчыны маюць магчымасць бясплатна атрымаць тэхналагічныя сучасныя веды, як працаваць са штучным інтэлектам, як праграмаваць з дапамогай штучнага інтэлекта, маюць магчымасць вывучыць прафесійную англійскую мову на ўзроўні B1, B2, і таксама каротенькія курсы, як стварыць уласны бренд, як выйсці ва фрыланс, як прэзентаваць сябе, калі ты ідзеш на інтэрв'ю ў міжнародную кампанію. То бок усё, што дапамагае беларускім жанчынам зараз быць больш фінансава незалежнымі,
працаўладкоўвацца, і ёсць ужо прыклады. У маёй школе больш за 40 вучаніц гэта жанчыны, якія знаходзяцца ўнутры краіны, ўнутры Беларусі, і 2 з іх ужо атрымалі сертыфікаты, скончылі курсы і знайшлі працу в Беларусі у накірунку IT. То бок мы можам паўплываць на жыццё беларусаў. Наш спіс прапанаваў праграму, гэта 3 асноўных накірункі. Першы накірунак – гэта сацыяльная падтрымка уразлівых груп, гэта падтрымка палізняволеных, былых добраахвотнікаў, гэта падтрымка жанчын, якія пацярпелі ад хатняга гвалту, жанчыны, якія знаходзяцца ў эміграцыі ў цяжкім фінансавым становішчы, гэта падтрымка сямей, якія выхоўваюць дзетак з асаблівасцямі, гэта падтрымка беларусаў таксама ў розным цяжкім становішчы, напрыклад, сем'і былых добраахвотнікаў, якія загінулі, яны не маюць магчымасці, напрыклад, не вырашаць праблемы пытанні з легалізацыі, напрыклад, ва ўкраіне, ці іх сем'ям неабходна фінансавая дапамога і гэтак далей. Наступны накірунак – гэта міжнародная супраца, адвакацыя беларусаў на міжнародным узроўні, таму што ў нашым спісе ёсць Валер Мацкевіч, які быў і ёсць дзеючым дэлегатам у ПАРЭ, таксама Александра Мамаева, якая з'яўлялась кіраўніцай міжнароднай камісіі Коордынацыйнай рады. Ёсць іншыя людзі, якія працуюць на месных узроўнях, прадстаўнікі народных амбасад таксама, якія ў розных краінах зараз вырашаюць пытанні легалізацыі беларусаў на палітычным узроўні з меснай уладай. І наступны накірунак – гэта пашырэнне магчымасцей адукацыйных для беларусаў. Гэта не толькі стварэнне такіх ініцыятыў, як «Мая школа», гэта таксама і адвакаванне інтарэсаў беларусаў у розных краінах, каб яны мелі магчымасць, напрыклад, стварэння такіх стыпендый ці праграм пры універсітэтах, як гэта створана ў аўстрыйскім у Інсбургу ва універсітэце, калі беларус можа атрымаць стыпендыю на навучанне ў гэтым універсітэце. Розныя накірункі таксама па праграме ёсць, які датычацца стварэння візіі будучай Беларусі. Гэта распрацоўка эканамічных рэформ, гэта распрацоўка сацыяльных рэформ, гэта распрацоўка рэформ сістэмы аховы здароўя ў Беларусі. Гэта праца ўжо вядзецца сёння, таму мы канцэнтруем нашу ўвагу больш на канкрэтную падтрымку беларусам сёння. Гэта можа гучаць трошкі странна, таму што Коордынацыйная рада – гэта прадстаўнічы орган, гэта заканадаўчы орган. Калі мы глядзім на сітуацыю у ідэальных умовах, у ідэальным варыянце. Але зараз зразумела, што калі мы прапануем нейкі законапраект, ён ніяк не можа паўплываць на беларусаў унутры краіны. І таму, канешне, Коордынацыйная рада, на мой погляд, павінна пераўтварацца ў тот орган, які паўплывае на жыццё беларусаў. Праз заканадаўчыя праекты, праз ініцыятывы, праз нейкія сервісы, якія могуць прапанаваць чальцы Коордынацыйнай рады. І таму гэта вельмі важна, таму што што такое палітыка? Палітыка – гэта рашэнні, якія прымаюцца, якія паўплываюць на жыццё беларусаў, на жыццё любых грамадзян, у якой краіне прымаюцца гэтыя рашэнні. То бок нашы рашэнні павінны паўплываць на жыццё беларусаў, паляпшаць іх жыццё. Калі яны не паляпшаюць, тады няма магчымасці, што беларусы абяруць табе зноў. Тады у гэтым выпадку я бачу толькі адну магчымасць – гэта ствараць нейкія ініцыятывы, прапанаваць дапамогу і адвакатаваць інтарэсы беларусаў на розным палітычным узроўні па-за межамі краіны. Вось гэта каротенька пра нашы спісы. Пра 3 сланы я ўжо таксама гаварыла. У нашага спіса ёсць асабісты сайт europeanchoice.org. Вы таксама можаце знайсці яго ў інтэрнэце. У нас ёсць розныя соцсеткі Еўравыбар.
у Інстаграме, у Тэлеграме, у Фейсбуку, дзе вы можете знайсці інфармацыю пра нас, пра ўсіх чальцоў спіса. У нас зараз 17 чалавек у спісе. Мы пакрываем 12 краін на розных кантынентах. Гэта таксама і прадстаўнікі дыаспары і асацыяцыі беларусаў Амерыкі, у амерыканскай дыаспары. Вось. І таксама на 3 сланах вы можете знайсці апісанне ўсіх спісаў, чальцоў усіх спісаў, азнаёміцца з іх праграмай, але на нашай старонкі таксама ёсць, калі вы прагарнеце ніжэй, ёсць ініцыятывы, якія зараз ўжо працуюць. Гэта «Моя школа», гэта таксама ініцыятыва ў Францыі, якая дапамагае беларусам з легалізацыі з рознымі юрыдычнымі пытаннямі. І гэта таксама ініцыятыва БРС, гэта дапамога беларусам, эмігрантам у Злучаных Штатах Амерыкі. То бок нашы прадстаўнікі дапамагаюць вызваляць беларусаў з іміграцыйных турм, таму што зараз палітыка Трампа, на жаль, адчуваюць гэтую палітыку таксама беларусы на сябе, таму што супраць імігрантаў, супраць усіх імігрантаў, і, на жаль, таксама беларусы пападаюць у гэтае складанае становішча. Вось гэта быў апошні слайд. Што хачу сказаць ад сябе. Вельмі дзякую, што вы прыйшлі. Я спадзяюся, што цікавасць да Координацыйнай рады будзе толькі нарастаць, таму што з кожным крокам, з кожнай дзейнасцю Координацыйнай рады ствараецца больш умоў і больш уплыва на павестку ў розных краінах Еўрапейскага звяза, якая датычыцца непасрэдна жыцця беларусаў у гэтых краінах. І чым больш будзе галасаваць людзей за чальцоў Координацыйнай рады, неважна, за якія спісы, тут няма агітацыі, галасуйце толькі за еўрапейскі выбар, але, канешне, я буду ўдзячная за гэта, галасуйце за спіс номер 2 еўрапейскі выбар, але гэта вельмі важна, каб за кожны спіс таксама галасавалі. Чым больш будзе прадстаўнікоў Координацыйнай радзе ад розных спісаў, тым больш будзе розных поглядаў прадстаўлена на міжнародным узроўні ад беларусаў, як ад прадстаўнікоў розных аб'яднанняў. Таму зараз перадам сваім калегам некалькі слоў. Так. А чей компьютер это? Наш? Не наш, не. Я тут просто, пакуль Аліса так цудоўна распавядала, со спакойнай душой пагрузілася ў працу, якая заключалася ў тым, што пакуль мы з вами сустракаемся, якраз на Координацыйнай радзе выдалі інструкцыю по галасаванню. В той момант, калі ты казала, што яе не было, і літаральна яны нешта пачулі ў інфармацыйным полі зямлі, відаць. І яе выдалі. І я якраз заняўся тым, што у нас просто медыакаманда зараз якраз у тым ліку і аб'яднанага пераходнага кабінета зараз робіць якраз заяву і пост звязаны з гэтым, таму якраз тут была пэўная координація. Я зараз думаю, може дарэчным было б якраз на экран вывести, яна такая давайте запросим так, пакуль што у нас есть пытанне. Пытанне, у нас есть пытанне, мы адкажем на пытанне, пакуль ідзе подключэнне і вывод на экран таго, як... Аліса, я вам тады яе скидываю зараз вось у это самае. Вось так. Так вот? Добра, я тады агучу першае пытанне. Цяпер ёсць запыт на практычныя дзеянні і даволі часта ад КР чакаюць вырашэння нейкіх пабытовых пытанняў. Але ці агулам гэта можа быць функцыяй протапарламенту? Я, наверное, адказала ўжо на гэтае пытанне. Так, насамрэч, протапарламент – гэта прадстаўнічы заканадаўчы орган, і гэту дзейнасць ніхто не адмяняў у Координацыйнай радзе. То бок Координацыйная рада стварае законапраекты, і вельмі добра, калі мы будзем пашыраць гэтую супрацу разам з аб'яднаным пераходным кабінетам, у рамках якога распрацоўваюцца, напрыклад, эканамічныя рэформы, сацыяльныя рэформы, а Координацыйная рада будзе прапаноўваць законапраекты, якія будуць ствараць умовы для рэалізацыі і імплементацыі гэтых эканамічных рэформ у будучай Беларусі. То бок гэтая функцыя, яна застаецца і нікуды не дзіваецца. Але наша мэта сёння таксама гэта паўплываць на жыццё беларусаў. І калі мы гаворым пра тое, што ў нас
амаль што мільён беларусаў жыве па-за межамі ў розных краінах, мы павінны ствараць тое, што будзе паўплываць на беларусаў. Гэта розныя ініцыятывы, гэта уплыў праз міжнародныя інстытуты, праз еўрапейскія інстытуты і гэтак далей. Так, таксама, калі ласка, можаш На другое адказаць? могу отказать уже. На другі так, давай. Чаму так сталася, што на 4-ю кадэнцыю чальцы Коордынацыйнай рады маюць розны погляд на яе функцыі і як гэта выправіць? А вось тут я думаю, што не трэба нічога выпраўляць. Гэта ёсць плюралізм мнений і поглядаў, што розныя чальцы па-рознаму глядзяць на гэта. Мы па-рознаму глядзім на гэта. І гэта добра, калі мы можам абраць, дык як жа будзе працаваць КР? Ды хто будзе працаваць у КР і з якімі функцыямі будзе працаваць? Калі нам больш падабаецца адзін спіс, мы можам прагаласаваць за чальцоў гэтага спісу, і ён будзе рабіць з КР тое, што нам падаецца лепш адпавядае нашым думкам. Калі мы думаем, што КР гэта протапарламент, які мае ўплыў на законы, і гэта заканадаўчы орган, тады мы выбіраем той спіс, які пра гэта кажа. Калі мы думаем, што гэта прадстаўнічы орган, і асноўная мэта яго прадстаўляць нашы інтарэсы ў Еўрапарламенце, у БСЕ і гэтак далей, тады мы выбіраем, напрыклад, еўрапейскія выбары. Гэта заўсёды тое, што як мы гэта бачым, тое мы і фармуем. Зараз у нас ёсць гэтая мажлівасць сфарміраваць тот орган, які будзе сапраўды адпавядаць. І таму не трэба нешта выпраўляць, і не трэба нешта такое адзінае партыя, адзіная дуда і гэтак далей. Хай у нас будзе шмат партый, хай у нас будзе шмат чальцоў, шмат дэлегацый. І гэта магчымасць абраць гэтых чальцоў, а ўжо іх справа дамовіцца паміж сабой у Коордынацыйнай радзе, так, каб пры вось гэтай шматгалосі, пры гэтым шматгалосі, вось такім, які існуе нават у гэтай комнаце, мы маглі адзін з адным дамаўляцца. І таму добра, што ёсць вось розныя погляды. Добра, яшчэ два пытання караценьких. Как европейский выбор видит давление на Беларусь? Какими методами будет достигаться подавление режима? Остались ли рычаги давления? Ну, я тут откажу, наверное, на пытанне. Калі у коллег будзе нешта дадаць, то калі ласка. Перш за ўсё, мы бачым нашы мэты, і галоўнае гэта інвестыцыі ў чалавечы капітал. Мы лічым, што змены могуць адбывацца толькі унутры краіны, так? Праз людзей, якія знаходзяцца ўнутры краіны. Таму што і ўлада там знаходзіцца таксама. І вось мы гэтым займаемся, і мы гэта робім. То есть інвестуем у чалавечы капітал, то бок беларускія людзі, беларусы павінны мець магчымасць, роўныя магчымасці для уласнага развіцця. Для развіцця бізнеса, для развіцця адукацыі, для атрымання сучасных ведаў і гэтак далей. І праз вот гэтае развіццё будуць адбывацца змены. Па-другое, што мы можам рабіць па-за межах? Гэта даўленне, санкцыйны ціск на рэжым. І сёння ён працуе, таму што мы бачым, напрыклад, яшчэ некалькі месяцаў таму Польша выходзіла з дыялогам да Лукашэнкі, каб вызваліць Андрэя Пачобата. Але не было ніякіх крокаў са стороны рэжыму. Амерыканцы таксама пра гэта пытались дамовіцца, але таксама рэжым не ішоў на гэтыя, не рабіў гэтыя крокі. Але зараз мы бачым, што чым горш эканамічнае становішча ўнутры Беларусі, чым горш становішча эканамічнае в России, потому что это напрямую паўплывае на то, что адбываецца в Беларуси, тым больш Лукашенко ідзе на дыялог. І якраз санкцыйны ціск – гэта тыя інструменты, якія могуць вымушаць, прымусіць Лукашенко ідці на дыялог з дэмакратычным грамадствам, з дэмакратычнымі інстытутамі. І зараз ні ў коім разе нельга спыняць гэты ціск, таму што ёсць добры прыклад, калі мы бачылі, што Злучаныя Штаты Амерыкі
знялі санкцыі з калійных угнаенняў, але Еўрапейскі звяз не зняў гэтыя санкцыі, але таксама Злучаныя Штаты знялі санкцыі з Белінвестбанка, то бок яны не знялі полностью гэтыя санкцыі, яны не выключылі са спіса SDN Белінвестбанк, але яны выдалі General License, гэта ліцэнзія тэрміновая, якая дазваляе праводзіць розныя аперацыі праз гэты банк у доларах. І зараз мы бачым, што Лукашенко выдае гід па інвестпраектам, дзе Белінвестбанк пазначаецца як галоўны фінансавы інстытут, які фінансуе розныя імпартазамяшальныя праекты, напрыклад, як праект будаўніцтва завода, які збірае дроны, якія потом выкарыстоўваюцца расійскай арміяй супраць Украіны. Таму такое зняццё санкцый, яно з аднаго боку, казалось бы, ну гэта фінансавы інстытут, гэта не датычыцца вайны і так далее, але гэта напрамую датычыцца вайны і удзелу Беларусі ў вайне супраць Украіны. Таму санкцыйны ціск павінен заставацца, але тое, што мы можам рабіць, гэта паўплываць і ствараць магчымасці для беларусаў і інвеставаць у развіццё чалавечага капітала ўнутры краіны. Я дадаць могу. Так. Таму што вось мы казалі, што мы кажам з розных пунктаў гледжання і з розных нашых стаўленняў. Мы таксама можам казаць, вось Аліса казала пра эканамічны тыск. Я, як прадстаўніца народнай амбасады, кажу пра дыпламатычны ціск. Калі мы ствараем вось гэтыя ўсе структуры, якія замяшчаюць рэжым, гэта таксама ціск на рэжым. Калі мы ствараем народную амбасаду, напрыклад, мы замяшчаем такім чынам амбасады, якія існуюць лукашэнкаўскія рэжымы. І калі ўлады ў розных краін звяртаюцца па інфармацыйную падтрымку, яны ўжо звяртаюцца не да пасольств, а да народных амбасад. Калі міжнародныя нашы партнеры жадаюць пачуць голас беларусаў, яны ўжо звяртаюцца не да прадстаўнікоў рэжыму, а да прадстаўнікоў у каардынацыйнай радзе. Вось гэта стварэнне паралельных структур, дэмакратычных структур, гэта тое, што выбівае почву з-пад рэжыму. І гэты рэжым адчувае. Ён так адчувае, што ён усе свае намаганні зараз у накірунак, вось, напрыклад, зараз у накірунак ДКР звярнуў увагу, таму што ён адчувае, гэта яму не падабаецца. Ён адчувае гэты ціск. Валерый, зараз да табе пытанне, твоё любімае пытанне. Як еўрапейскі выбар ставіцца да пытанняў бяспекі Коордынацыйнай рады? Ці ёсць уласнае бачанне таго, якой яна мусіць быць? Бяспека Коордынацыйнай рады непасрэдна? Ці... Бяспека Коордынацыйнай рады напісана. Я чытаю, як напісалі каментар. Пытанне. Тут маецца на ўвазе, наверное, поліграф. Поліграф. Наш любимый полиграф. Полиграфович. Не все ведают, что скрывается под этим словом, но все переживают завжди эмоции, коли штось датычна да поліграфа. Я поліграф праходзіў, я завжди згадую, колькі там тройчы. Гэта заўжды такое дзеянне цікавае, якое не пакідае раўнадушным. Вось. Але я бы падзяліў гэтае пытанне на два. Першае такое генеральна-палітычнае, в принципе, стаўленне, а другое, якое раскрывае, ну, як бы сутнасць, да. Ну, в принципе, як бяспека мусіць забяспечвацца. Па-першае, гэта унутраныя інструкцыі і пратаколы бяспекі. Ну, то бок, немагчыма парушыць правілы, якія не прапісаны. І правілы должны заўжды быць абавязковыя да выканання і рэкамендацыі. Ну, напрыклад, у нас ёсць спецыялісты па бяспецы фізычнай, да, якія і ў Коордынацыйнай раде мы
там праходзілі там пэўныя такія трэнінгі, дзе, напрыклад, там пэўныя спецыялісты маглі распавядаць, там, як весці сябе абачліва ў публічных месцах. Ну, умоўна кажучы, все нібыта разумеюць, то есть ёсць такія трывіяльныя рэчы, якія нібыта яны зразумелыя, але часам людзі могуць там ад стомленасці ці ад проста не трымаючы гэты фокус, ну, напрыклад, зайсці в публічны транспарт ці знаходзіцца дзесьці у публічным месцы і перапісвацца ў нейкім сур'ёзным чаце, не звяртаючы увагу, што у вас за спіной можа хтосьці стаяць і гэта наогул бачыць. Да? Альбо там вяртацца домой, калі цёмна, в нейкім там безлюдным месцы і наогул быць в гэты час на званку і казаць нейкія сенсітыўныя рэчы ўслых, што першае, чалавек не разумее, ці ёсць нейкая пагроза вакол, потому што проста хтосьці за ім можа сачыць альбо там з мэтаю нанесці шкоду. І, в прынцыпе, чалавек штосьці ўслых кажа тое, што можа быць там запісана ці пачута. То есть ёсць такія базавыя рэчы. Да? Вось, там, калісьці камусьці ў пэўных з пэўных прычын наогул рэкамендавалі карыстацца толькі пэўнай лагістыкай па гораду, каб, ну, скажам, да? Ёсць рознага ўзроўню пратаколы для розных сітуацый. Вось. Зразумела, што асобная тэма – гэта лічбавая бяспека. Гэта дзе ты зберагаеш паролі, там, ці ёсць у цябе абарона экрана, каб я проста ведаю, што да сёй пары там, ну, напрыклад, у розных нават арганізацыях ёсць дакладная інструкцыя, што калі ты там адкрываеш недзе ў цягніку экран, у цябе дакладна мусіць быць вось гэтая не наклеечка, як магнітная, да, каб людзі, якія сядзяць побач, яны не бачылі, што ў цябе ў экране адбываецца. Таму што калі ты там перапісваешся, ці там нейкія там дакументы ў цябе, якія з грифам, скажем, сакрэтна, людзі не мусяць бачыць ці сфотаграфаваць, мець магчымасць. Ну і в целом перепіска, на што адказваць, на што не. Я прывяду прыклад з уласнага вопыту і тое, чым я дзяліўся. Часта нам прыходзяць пагрозы праз Telegram. І гэтыя пагрозы, яны ж прыходзяць звычайна за... Ну, зараз наогул, мне тут недавно сказали, что Мовитон звонить один одному без попереджения. Я уже адаптуюсь под новую реальность, там и ранее там звонили один одному. Зараз все один одному пишут и звонят только по распопередженню. И это, в принципе, добро с пункту гледжання безпеки. Особливо, вельми важно не поднимать слухавку спонтанных звонков на незразумелые адрасы а-ля 3 кропочки, ці там нейких незразумелых имен. І быў нейкі шквал ці хваля, калі тэлефанавалі вось гэтыя ноунеймы, каб дазваніцца. І гэта былі, ну, правакатары, гэта былі там спецслужбісты альбо людзі, якія былі завербаваныя там, ці тут мы не можам сцвярджаць, гэта людзі з пагонамі, ці гэта проста нейкія пазаштатныя супрацоўнікі, але гэта тыя, ну, явна такое не дэлегуюць кол-цэнтрам, да? Вось, то бок это людзі, якія тэлефанавалі з пагрозамі блізкім, гэта людзі, якія пісалі з пагрозамі, пісалі з правакацыямі. Іх мэтай было альбо увесці чалавека, ну, скажем, такую фрустрацыю, альбо каб ён пачаў перапіску і пасля кампраметаваць гэтага чалавека. Я пра гэта пісаў вялікі пост на Фейсбуку, пасля даваў інтэрв'ю на Белсаце, калі імкнуліся там ледзь не 2 тыдні, мне тэлефанавалі з десяткаў аккаунтаў, пісалі нейкія пагрозы, ну просто паколькі я як бы гэта пражываў і маю вялікі вопыт супрацьстаянню гэтаму, тому што там першы допыт КДБ у мяне быў еще ў 99-м годзе. Вось, як бы тому все эти истории про маму, про папу и про все астатняе нам прыходзілася праходзіць яшчэ тады, але людзі, якія можа, якія эмацыйна ці там псіхалагічна могуць быць, ну, успрымаць на гэта, не такія толстакожы, гэта, канешне,
Вось наша адказнасць даваць было інструкцыі, як рэагаваць, на што не адказваць дакладна. Бо калі мы бярем прынцып працы спецслужбаў, то іх галоўная задача – гэта завесці з табой дыялог. Неважна, што ты адказваеш, ім вельмі важна, каб проста адбылася нейкі факт сувязі. Для іх ужо гэта камунікацыя, яны, значыць, могуць нешта там далей закідваць, развіваць гэты дыялог. Нібыта нават спачатку не ціснуць, а проста там запытваць меркаванні. Як правіла, на пачатку яны, вось я проста бачу, як мне паказвалі калегі, што яны адразу пішуць, што мы можам сябе верыфікаваць там ледзь не з кватэры вашых бацькоў, там ці пазваніць вам з Менску, ці пазваніць вам з вашага роднага гораду, каб вы зразумелі, з кім вы размаўляеце, гэтак далей. Што вось пратаколы і рэкамендацыі гавораць ні ў якім разе не выходзіць на камунікацыю. Да? Это просто як прыклад. Вось. Так што датычыцца паліграфа? Якое стаўленне еўрапейскага выбара? Не, все вяртайце да паліграфа. Ну, давай караценька і перайдзем да інструкцыі. Нам трэба стварыць такія умовы, пры якіх мы, скажем так, тыя спецыялісты, якія мусяць быць сапраўды спецыялістамі, будуць гарантаваць бяспечнасць выкарыстання, ці дакладней не выкарыстання, а выкарыстання ў сэнсе забеспячэння аховы дадзеных. То бок, калі дзяржава арганізоўвае, ну, напрыклад, адпаведная там контрвыведка і гэтак далей, там кожнай краіне так ёсць гэтыя, ці як ва ўкраіне там, скажем, не адна структура, якая мае легальнае права праводзіць паліграфы, іх там можна праходзіць 4 і 5, вось гэтых паліграфаў. Тут, калі мы кажам пра ўнутраную праверку, асноўны выклік і тое, над чым мы мусім працаваць, гэта забеспячэнне і гарантыя таго, што гэтыя дадзеныя будуць захоўвацца у бяспецы, і ніхто не будзе мець магчымасць доступа да гэтых дадзеных для таго, каб там выкарыстоўваць у нейкіх мэтах, у будучыні нават. Таму што праходжанне паліграфа гэта заўжды, ну, скажам, нават калі самыя базавыя 5 пытанняў, гэта часам не адказ так ці не. Гэта калі паліграфолаг праводзіць сумоўе з чалавекам. Вось, там, для таго, каб у выніку, калі задаюцца канкрэтныя пытанні, паліграф дакладна паказваў так ці не. І адказы не патраплялі, умоўна кажучы, ў шэрую зону, якую можна трактаваць па-рознаму. І каб трактоўкі былі адназначнымі, звычайна задаюцца удакладняючыя пытанні. Калі чалавек распавядае нават, напрыклад, калі не з'яўляецца і ніколі не з'яўляўся там шпіёнам ці завербаваным чалавекам, усё роўна, ты, да, прасіла караценька, но это такая тэма. Вось, гэта ўсё роўна можа, ну, праяўляць нейкія сенсітыўныя тэмы, якія чалавек мае права, каб яны не станавіліся, ну, скажем, публічнымі, так? Вось. Там чалавек мог, умоўна кажучы, за савецкім часам служыць в разведке на тэрміновай службе, так? І там з кімсьці камунікаваць, гэта ніяк не было звязана там з перадачай інфармацыі, гэта ніяк не было звязана з чымсьці, што намі бы асуджалася, але гэта факты ў біяграфіі, калі чалавек, ну, як бы мае права, каб штосьці не было публічна. Вось, я гэта кажу для таго, што мы ставімся пазітыўна да любых праверак. Я праходзіў сам паліграф, вось, у тым ліку і там ва ўкраіне для таго, каб мець магчымасць камунікаваць у Киеве з адпаведнымі пасадоўцамі. То бок, я да яго стаўлюся, мне комфортна, так? Але я разумею, што каб гэта было масавае, ну, скажем, каб патрабаваць ад кожнага чальца Коордынацыйнай рады праходзіць, да? Ці там з доступам інфармацыі, мы павінны стварыць адпаведныя умовы, каб чалавек адчуваў сябе у бяспецы. Дзякую за адказ. Наверное, я скажу перед тым, как мы паглядзім інструкцыю, што прымаць удзел у галасаванні могуць усе грамадзяне Беларусі, у якіх ёсць беларускі пашпарт ці пашпарт Новай Беларусі з 18 гадоў і поўнагадовы. Вось. І таксама падыходзіць пратэрміновы пашпарт беларускі. То бок, калі ён ёсць на руках пратэрміновы пашпарт,
з ім таксама можна галасаваць, але галоўнае, каб гэта быў дакумент, а не нейкая ксеракопія ці фатаграфія, таму што сістэма, якая праводзіць верыфікацыю падчас галасавання, яна улічвае толькі дакументы з воднымі знакамі. Вось, таму... Он просто выключился. У нас... Вось. Мы з нашай стараны еўрапейскі выбар некалькі разоў з пачатку галасавання пытаўся дамагчысь таго, каб беларусы мелі магчымасць таксама прымаць удзел ты, у якіх няма пашпартоў на руках, таму што шмат палітычных уцекачоў, якія не маюць пашпартоў Беларусі на руках, таксама гэта вялікая дыаспара ў Злучаных Штатах Амерыкі, але, на жаль, нічога не атрымалось. Нешта атрымалось. Мы, напрыклад, дамовіліся, каб пашпарт Новай Беларусі было магчыма атрымаць у Злучаных Штатах Амерыкі, каб біяметрыю, мець магчымасць здаць біяметрыю ў Злучаных Штатах Амерыкі. Мы дамовіліся з пашпартным цэнтрам, каб туды даслалі абсталяванне ўсё неабходнае, але гэта узяло нейкі час, і, на жаль, мы не паспяваем да таго, каб дыяспара мела магчымасць атрымаць гэтыя пашпарты да сканчэння выбараў. Вось, мы таксама прапанавалі, каб сістэма верыфікацыі магла счытываць і верыфікаваць беларусаў па відам на жыхарства краін еўрапейскіх звязаў, але, на жаль, нам адмовіла камісія ў гэтым, таму што вельмі шмат краін, гэта зойме вельмі шмат часу, каб дадаваць кожную краіну і кожны від на жыхарства. Але калі мы дададзім, напрыклад, толькі Польшу, напрыклад, там, ці цэнтральную, краіны цэнтральнай часткі Еўропы, тады гэта будзе дыскрымінацыя, напрыклад, для Аўстраліі ці Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось, таму, калі дадаваць, то тады ўсіх дадаваць, але на гэта не маем часу, на жаль, мне адказалі, таму зараз мы маем то, што маем. Вось. Але будзем працаваць далей для але гэтай так, мы будзем працаваць інклюзіўнасці. далей, і спадзяюся, што к наступным выбарам у нас будзе ўжо болей і лепш рашэнняў, каб беларусы мелі магчымасць галасаваць, тым больш зараз пашпарты скончваюцца у беларусаў, падаўжаць іх няма магчымасці, і яшчэ больш будзе беларусаў з пратэрміновымі пашпартамі. Але ніхто не ведае, што будзе адбывацца праз год, праз два. Тым больш у залежнасці ад таго, што геаграфічна і геапалітычна адбываецца, таму, можа, мы будзем мець магчымасць усе вярнуцца дадому праз год, праз два. Гэта вельмі аптымістычна, але ніколі ніхто не забараняе быць аптымістам. Валер, запускай инструкцию, як проголосовать можно. Так, я запускаю, а гук будет стиск с ноутбука, все будут получается шанс на мои динамики ноутбука, да? Только? Ну ты включи, мы послухаем, як это гучить. Так. Пардон, сейчас я... Наш способ влиять на будущее, и мы сделали все, чтобы этот процесс был для вас максимально простым и безопасным. Посмотрите, как все устроено. Первое. Выбираем платформу. Для начала решите, где вам удобнее голосовать. Мобильное приложение. Отличный вариант, если вы находитесь за границей. Веб-сайт. Мы рекомендуем этот способ тем, кто находится внутри Беларуси. Это дает дополнительный уровень технической безопасности. Второе. Подтверждаем личность. Безопасность и честность – наш приоритет. Чтобы ваш голос был защищен, нужно пройти быструю проверку. Вам понадобится один из двух документов. Вариант А – синий паспорт, обычный паспорт Беларуси. Проверку проводит международная компания SamSap. Это надежный сервис, который работает по мировым стандартам защиты данных. Что делать? Наведите камеру на разворот паспорта. Даже если он просрочен, это не проблема. А затем покажите лицо в камеру для сверки. Маленький совет. Вместо серьезного фото на паспорт представьте, что вы делаете крутое селфи для истории. Вариант Б. Красный паспорт. Белорусский национальный паспорт. Здесь все еще проще и без камер. Что делать? Система перенаправит вас в ваш аккаунт в белорусском паспортном центре. Просто подтвердите там передачу данных в систему голосования и готово. Третье. Голосуем.
Как только проверка пройдена, перед вами откроется доступ к самому главному. Посмотрите списки кандидатов. Выберите тот список, за который хотите проголосовать. Нажмите кнопку подтверждения. Ваш голос учтен. Важное уточнение. Если вы выбрали мобильное приложение, система может предложить вам сохранить мнемоническую фразу, набор слов. Не пугайтесь, это просто ваш личный ключ для входа в приложение в будущем. Запишите его и храните в надежном месте. Спасибо, что участвуете. Это важно. Привет, друзья! Голосование – это наш способ... Але я ўсё роўна не пачула, як называецца платформа і эп, на якім патрэбна галасаваць. Слоны там было? Ну, 3 сланы, яна з'явілась, то бок, як нам перайсці на гэтую спасылку, А спасылка, а там была... так, дайте я, наверное, чтобы тут не... Как это? Не нарушить НД и выдерну шнур. Так. Там был в посте... А вось, ёсць спасылка, вось, всё ёсць. На тэлеграм-канале Координацыйнай рады ёсць спасылка і на эп, і на веб-сайт, на якім можна галасаваць. Google Lips. Вось так яно выглядае. Пераходзіш па спасылке, то бок галасаваць можна будзе ад 21 гадзіны, пачнецца галасаванне. Гэта ўсё проста. Я думаю, што гэта прасцей, чым адкрыць банкаўскі рахунак онлайн. Напрыклад, у той же Аўстрыі тут. Вось. Сістэма верыфікацыі аднолькавая, то бок ты фатаграфуеш свой пашпарт, потом фатаграфуеш сябе. Сістэма верыфікацыі прызначае для табе хэш, праз які ты галасуеш, і потым ты таксама можаш пераправерыць, ці ўлічылі твой голас за тою или іншы спіс. Вось, што хачу дадаць. Стаўце падабайкі, калі ласка, на гэтае відэа. Тым, хто глядзіць трансляцыю, пішыце каментары, дзяліцесь спасылкай на гэтае відэа, таму што дзякую яшчэ раз Дыялог Бюро за гэтую магчымасць правесці сёння гэтую трансляцыю, сабраць таксама людзей, якім цікава і цікавы выбар у Координацыйную раду. І калі вы будзеце распаўсюджваць гэтую трансляцыю, таксама адмічайце, пазначайце і еўрапейскі выбар у соцсетках. Мабыць, пытанні будуць яшчэ Вось. у нашых удзельнікаў тут у зале. Калі ёсць Ёсць? зараз пытанні, ці вы можаце задаць гэта заўсёды онлайн, мы заўсёды адкажам на іх. Ці мы зараз пойдем пить каву, есть вкусняшки, вот и как там вы, вот маеце магчымасць вот люди на задаць трансляции пытанне. глядят, они же с нами вкусняшки есть не будут. Трэба было далучацца. Наступным разам будуць ведаць, куды далучацца. Вось. Вялікі дзякуй за тое, што вы прыйшлі, за тое, што вы прысутнічалі, слухалі нас, за вашы пытанні. Дзякуй гледачам таксама за пытанні і каментары. Мы агучылі амаль усе пытанні, якія былі заданыя. І я спадзяюся, вельмі добра ўсё атрымалася. Прыбачце, калі я не поўна раскрыла праграмы іншых спісаў. Яны ёсць раздрукаваныя. Таксама вы можете пабачыць на 3 сланах усе спісы удзельнікаў усіх спісаў і паглядзець іх праграмы і азнаёміцца з іх праграмамі. Галасуйце за еўрапейскі выбар. Спіс номер 2.